На што намякае Лукашенко, за што і перад кім ён апраўдваецца, а таксама, што вядома пра трагедыю з беларускім пілотам і цынічную прапанову чыноўнікаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Абяцанні і скаргі Лукашэнкі. У Беларусь прыехаў гендырэктар міжнароднага агенцтва па атамнай энергетыцы Рафаэль Гросі. Сустрэўся ён і з Лукашэнкам, прычым апошні ўжо не бразгаў ядзернай зброі, а наадварот, рассыпаўся перад высокім госцем у абяцаннях бяспекі. Вообще вы должны знать, что мы привержены безопасности, миру, и мы сделаем все, на что мы способны, что от нас зависит, для того, чтобы обеспечить региональную ядерную безопасность. В этом вы можете не сомневаться. Мы разумные люди и на разного рода авантюры не бросаемся. Таксама Лукашенко чамусьці раптам паабяцаў, што не будзе захопліваць Чарнобыльскую атамную электростанцию. В последнее время наши украинские товарищи и друзья в средствах массовой информации много времени и места уделяют Чернобыльской атомной станции, доводит эту информацию до вас, что мы, якобы Лукашенко хочет захватить Чернобыльскую станцию. Я только до сих пор не могу понять, зачем Лукашенко Чернобыльская станция. Мы и так натерпелись от того, что произошло после взрыва этой атомной станции, которую, заметьте, мы не строили, мы не обслуживали и мы не взрывали. Прычым ён пачаў пераконваць, што і з боку России таких планаў няма і ніколі не было. Я вас абсолютно заверяю, что это глупость полная, которая меня даже удивила. Мы в страшном сне не могли представить, что нам придется захватить Чернобыльскую станцию и за нее потом отвечать. Нет такой необходимости ни со стороны Беларуси, и поверьте мне, со стороны России также. Не было, нет и никогда не будет. Тут Лукашенко, не чырванеючы, кажа адкрытую няпраўду, бо на пачатку вайны расійскія войскі захапілі Чарнобыльскую АЭС і утрымлівалі кантроль над ёй каля 2 месяцаў да красавіка 22 года. І тое, што Лукашенко так старанна апраўдваецца, згадваючы пра захоп станцыі, кепскі знак, бо гэтая тэма не тое, каб была на слыху апошнім часам, а чуткі пра захоп яе беларусамі распаўсюджваюць хіба нейкія маргінальныя блогеры. У той жа час Лукашенко, як вядома, падчас выступаў без паперкі бывае нясе, і часам ён можа прагаварыцца пра тое альбо іншае. Таму як бы гэтыя яго апраўданні не аказаліся апраўданнямі авансам і несвядомым намёкам якраз такі на планы России. Акрамя таго, Лукашенко сёння прымаў замежных дыпламатаў, але яго прамова пераўтварылася ў поток скаргаў на захад і сваё нялёгкае жыццё. Уручаць Лукашенку даверчыя граматы сваіх паслоў адправілі 9 краін. Гэта Кітай, Казахстан, Сербія, Алжир, Маўрытанія, Бурунді, Кувейт, Дамініканская рэспубліка і Уругвай. Спачатку дыпламатам давялося слухаць чарговыя скаргі Лукашенко на санкции. К сожалению, мирная, процветающая, суверенная Беларусь у отдельных западных политиков вызывает раздражение, которое перерастает в предубеждение. Они считают нормальным свое однобокое, устаревшее восприятие мироустройства, где есть люди первого и второго сорта. А если кто-то не согласен с их точкой зрения, душат санкциями и разными ограничениями. Минск с такой несправедливостью сталкивается уже много лет, практически всю суверенную историю. І вось тут, праўда, хочацца ўдакладніць адзін вельмі важны момант, бо чуць ад Лукашэнкі пра падзел людзей на гатункі, мякка кажучы, дзіўнавата. Бо гэты падзел апошнія 4 гады дзейнічае якраз у яго сістэме, дзе сілавікам можна ўсё, а звычайных людзей за лайк ці каментар адпраўляюць у калоніі, прымушаюць здымацца ў прыніжлівых відэа і звальняюць з працы. Ды што там лайкі ці каментары? Нават за забойствы Тарайкоўскага ці Рамана Бандарэнкі не пакаралі ніводнага сілавіка і не пакараюць, пакуль Лукашенко утрымлівае ўладу. Вось вам і падзел на гатункі. Як ён ёсць. Затым жа Лукашенко завёў сваю старую песню пра выкарыстанне мігрантаў, прычым і тут не абышлося без скаргаў на санкции. Но если создаются какие-то проблемы, связанные с миграцией, то это вопросы не к нам. Это вопросы к тем, кто этих мигрантов позвал к себе в страну. Мы по-человечески заботимся о людях, которые были вынуждены покинуть свои страны и искать убежище в Европейском Союзе. И все это делаем без чьей-либо помощи, находясь под прессом незаконных санкций. Ну а напрыканцы Лукашенко загаварыў і пра будучыя прэзідэнцкія выбары, зрабіўшы вось такі прогноз. Очередным поводом для внешних нападок на Беларусь станет, очевидно, кампания по выборам президента.
Это уже кампания по нападкам на Беларусь началась. Вы это знаете. Тут таксама коротка адзначым. Не будзе фальсіфікацый, не будзе і праблем. Але хто калі не Лукашенко добра ведае, як пройдуць гэтыя выбары, таму і пачынае скардзіцца ўжо загадзя. Страшная беларуская матэматыка. За апошнія 3 месяцы Лукашенко нечакана памілаваў ажно 115 чалавек, асуджаных за палітыку. Цяпер прапаганда падае гэта як небывалы акт гуманізму, але ж праваабаронцы палічылі, колькі чалавек за той жа час былі прызнаныя палітвязнямі, і лічбы страшныя. За тыя ж 3 месяцы затрыманымі па палітычных прычынах прызналі 142 чалавекі. Гэта на 27 больш, чым выйшла на волю. У гучнай катастрофе загінуў беларус. Як паведамляе Белсат, расійскім верталётам, які разбіўся ў Пакістане 28 верасня, кіраваў грамадзянин Беларусі Сяргей Кошалеў. Прычынай бяды папярэдне стала тэхнічная няспраўнасць. Мі-8 узляцеў з пасадачнай пляцоўкі і на вышыні каля 200 метраў у верталёта раптам адмовіў адзін з рухавікоў, у выніку чаго верталёт упаў на зямлю. Гэтае паветранае судна было зафрахтавана адной з пакістанскіх кампаній для аперацый па разведцы і здабычы нафты і газу, і ў той рэз перавозіў персанал кампаніі заказчыка. Усяго на борце знаходзілася 18 чалавек, 14 пасажыраў, каардынатар і 3 чальцоў экіпажу. У выніку 9 чалавек атрымалі раненні, 7 загінулі. Сярод іх быў і беларускі пілот. Сяргею Кошалеву было 58 гадоў. Дарэчы, яшчэ крыху пра верталёты. З'явіліся новыя падрабязнасці гучнай справы. У сакавіку беларускія сілавікі правялі масавыя затрыманні паляўнічых. Агулам узялі 19 чалавек. Іх абвінавацілі ў браканьерстве. Па версіі следчых, мужчыны стварылі своеасаблівы закрыты паляўнічы клуб. Для сваіх забавак яны нават арандавалі верталёт Мі-2 і проста з яго борта палявалі на жывёлаў, якія знаходзяцца ў чырвонай кнізе. Такім чынам браканьеры стралялі мядзведзяў, ласёў і рэдкія віды савы. Частка затрыманых не мела дазволу ані на паляванне, ані на зброю. І цяпер 13 чалавек сталі фігурантамі крымінальных спраў. За незаконнае паляванне ім пагражае да 6 гадоў. Расследаванне ў дачыненні да астатніх затрыманых яшчэ працягваецца. Цынічная прапанова для беларускіх старых. Улады нядаўна змянілі заканадаўства, запатрабаваўшы, каб прыватныя пансіянаты для састарэлых атрымлівалі адпаведную ліцэнзію. Зрабіць гэта трэба было да 1 кастрычніка, але ж па даных Мінпрацы такі дазвол на працу далі толькі адной арганізацыі, а ўсім іншым пансіянатам прыйдзецца проста закрыцца. Але што тады рабіць людзям, якія дажывалі там свой век? Свае варыянты старым прапанавалі беларускія чыноўнікі. Адзін з іх заключыць рэнту ці дамову пажыццёвага ўтрымання з беларускай дзяржавай. Прасцей кажучы, у абмен на дагляд пажылы беларус будзе абавязаны аддаць дзяржаве сваё жыллё. Сярод іншых варыянтаў, якія прапануюць у Мінпрацы, перабрацца ў дзяржаўны пансіянат альбо ў той адзіны прыватны, які атрымаў ліцэнзію. Ёсць і іншая опцыя – скарыстацца паслугамі сацработніка альбо сядзелкі. Пра незвычайны суд расказвае партал «Зеркала». Беларуску згвалтаваў мужчына, які пасля быў затрыманы і асуджаны за свае страшныя дзеянні. Пацярпелая жанчына хацела спагнацца злачынцы грошы за ўсе свае пакуты – каля 100 000 рублёў. Але ж той нечакана памёр у турме. Тады жанчына падала пазоў у суд і запатрабавала, каб грошы ёй плацілі тыя, хто атрымаў у спадчыну маёмасць гвалтаўніка. То бок 3 яго непаўналетніх дзяцей. У выніку працэс скончыўся нечакана для абодвух бакоў, бо суд прызнаў, што дзеці, як нашчадкі, сапраўды павінны плаціць тую кампенсацыю, але адначасова зменшыў суму ў разы. У выніку кожны з 3 дзяцей памерлага злачынцы мусіць заплаціць па 900 рублёў на карысць пацярпелай. Такім чынам грошы жанчына атрымае, але ж не 100 000, а менш за 3. Асцярожна, шакуючае відэа. Беларускі блогер, а таксама па сумяшчальніцтве прафесійны клінер, паказаў, што адбываецца на кухні аднаго з рэстаранаў галоўнай тусовачнай вуліцы Мінска Зыбіцкай. Застылы тлушч, разводы на сценах, выглядае, мякка кажучы, не вельмі апетытна. Ща вам такое покажу. Идем. Ну, сок, вот это вкуснятина. Сегодня у нас уборка ресторана. Назву гэтай установы блогер не называе, але падкрэслівае, што нягледзячы на даволі страшны выгляд, гэта яшчэ не самая брудная кухня з тых, што ён бачыў. Па яго словах, такіх устаноў шмат, і асабіста яму, як клінеру, важна, каб іх было яшчэ больш, бо тады ў яго заўсёды будзе праца.
І трагедыя, і камедыя. Мінчанка засталася без зубоў, страціла мужа, але цяпер збірае мільёны праглядаў у тыктоку. Блогерка расказвае, што ў гэтым чэрвені упала з самаката і ўсё скончылася бальніцай. Ёй дыягнаставалі поўны вывіх 5 пярэдніх зубоў і 1 зуб адразу выдалілі. Але ж жанчына не разгубілася і пачала весці блог пра свае стаматалагічныя і жыццёвыя прыгоды. Ролікі пра зубы збіраюць больш за мільёны праглядаў. Самым папулярным стаў ролік з рэакцыяй блізкіх. Асабліва пацешыў усіх твар шакаванага мужа ў бальніцы. Каб вярнуць усмешку, блогерку чакае доўгі і дарагі шлях. Прайсці ўсе патрэбныя працэдуру зойме 3-4 гады і кругленькую суму ў $10 000. А месяц таму дзяўчына даведалася, што яе чакае развод. Аказалася, што ў яе мужа ўжо больш за год ёсць іншая жанчына. Ролік пра развод сабраў у каментарах цэлы харавод жартаўнікоў, але блогерка не пакрыўдзілася і нават сабрала свой топ найлепшых приколов. Топ моих любимых шуток про меня, зубы и развод. Погнали! Шутки шутками, а футки футками. Оказалось, он тебе не по зубам. Он после развода половину зубов забрал. Сейчас будет топ, прям моя любимка. Сюжет 7 из 10, эмоции 9 из 10, зубы 10 из 32. На самом деле меньше. У Мінску малога ратавалі з бруду. Дзіця правалілася ў гразевую яму і не магло самастойна выбрацца. Няшчаснага хлопца заўважылі мінакі і выклікалі МНС. Аказалася, што 11-гадовы малы загледзеўся ў тэлефон і не заўважыў, як спатыкнуўся і праваліўся ў гразевую яму, дзе моцна захрас. Праўда, ўсё скончылася добра. Ратавальнікі дасталі дзіця і перадалі медыкам для агляду і шпіталізацыі. Моднае захапленне скончылася міліцыяй. Гаворка ідзе пра так званых квадробераў, дзяцей ці падлеткаў, якія імітуюць паводзіны жывёлаў. Гэтым квадробінгам зацікавіўся вучань адной з мінскіх гімназій, падчас сваіх скокаў нават залез на дах бацькоўскай машыны. Паводзіны малога трапілі на відэа і нечакана выклікалі цікавасць сілавікоў. Яны хуценька вылічылі, хто хаваўся пад маскай, і нанеслі візіт сям'і. Паведамляецца, што міліцыянеры правялі з бацькамі хлопчыка прафілактычную гутарку, а цяпер праводзіцца і дадатковая праверка. Але што канкрэтна не спадабалася сілавікам, пакуль невядома. Правінцыйная прапаганда, бязлітасная і нягеглая. Цяпер у Слуцку запісваюць відэа з маладымі спецыялістамі, якія хваляць сваё працоўнае месца. Праўда, гэтыя ролікі ўсё роўна нагадваюць прымусовыя пакаяльныя відэа сілавікоў. Просто поглядите сами. Я Дмитрий Бакан, работаю в ЖКХ по распределению электрогазосварщика. После окончания Слуцкого государственного колледжа за мной закреплен опытный наставник, ко мне относятся доброжелательно на работе. Я благодарю администрацию за хорошее отношение к молодым специалистам. Беларуская мастачка трапіла ў бяду. Ніна Маргаева 2 гады таму была вымушаная выехаць з Беларусі ў Польшчу разам з 12-гадовым сынам. Але далей справы толькі пагоршыліся, бо ў Ніны дыягнаставалі бакавы аміятрафічны склероз. На жаль, гэтая хвароба з'яўляецца невылечнай. Апошнім часам фізічны стан жанчыны значна пагоршыўся. Яна не можа рухацца без падтрымкі, худнее, і што самае страшнае для мастачкі, яе рукі амаль не дзейнічаюць. Цяпер Ніне Маргаевай жыццёва неабходная дапамога апекуна, а гэта патрабуе грошай. Калі вы можаце дапамагчы жанчыне хоць якой капейкай, спасылка будзе ў першым каментары пад гэтым відэа. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.